Со святом Пасхи. Александр Лукашенко не хоче йти у монахи. Не намекайте на монашество. Знову Лукашенки фашисты виноваты. Беларуси не существовало. Ее стерли с лица земли. Мёры вышли на международный уровень. По футболу. Лайфхак от мёрских пекаров. У Витебску забаронять клумбы с шину. У СССР за 200 рублей. На Алтае покличут Сталина. Ивановская невеста? Ну просто огонь. Вітаємо вас, сябри, у нас черговий випуск новин. Про некоторые цікавые події розкажемо уже зараз. Заставайтеся з нами. Найперш віншуємо усіх християнів, хто в гэтыя дні святкує Пасху, з гэтым самым галоўным хрысціянскім святам. У наш час цяжка знайсці Бога сярод трагедыі і роспачы, бо нашыя сэрцы, як ніколі, перапоўненыя песімізмам, крыўдамі і расчараваннямі. То няхай вера ў Хрыста прынясе ўсім нам надзею і радасць, веру ў нашыя перамогі і дасягненні. Хай наступіць перамога добра над злом. Моцнага вам здароўя, надзеі, шчасця і радасці, нягледзячы ні на што. Веры, надзеі і любові. Са святам. Павіншаваў вернікаў са святамі Лукашенка. У гэтым годзе на Вялікдзень ён наведаў храм у Оршы. Па яго словах, яго пацягнула да берагоў Днепра, той ракі, на якой он нарадзіўся, якая цячэ праз Расею, Беларусі, Украіну. Этот светлый месяц май подарит мир нашему братскому народу, и мы снова на берегах Днепра, как это было раньше, будем встречать все праздники. Але як ён можа жадаць міру, калі самі дапамог Пуціну распачаць тую вайну? Ён падарыў мужикам ікону, а жанчыне кветкі. Это вам икона, я вам не даю, очень тяжелая. Мужикам, вот. Да. Это вам икона. И Христос воскресе, да. Ой. Почти мною выращенные цветы. Ого, какая красота. Усё правильно, і нават не пераблытаў, як адзін вядомы герой. Его бабы цветы. Смотри, не перепутай. У адказ ад матушкі ён таксама атрымаў ікону святога, свайго цёзкі, Александра Неўскага. Он был удивительным и государственным мужем, и воином удивительным, и потом в конце жизни был монахом и молитвенником за весь мир. Вот, пожалуйста, примите эту икону. Не намекайте на монашество. Монахам же, вядома, Лукашенко быць не збіраецца. Куды яму монахі, калі колькі дзяўчат маладых навокал? Хіба толькі які Неўскі перад самай смерцю. Дарэчы, з Неўскім лёсу яго падобны. Той таксама ваяваў супраць клятага захаду, ездзіў на паклон да ўсходняга хана, ад якога і меў ярлык на княжанне. А вось з чарговай такой паездкі не вярнуўся. Хто піша, што захварэў сам і памёр, а хтосьці лічыць, што дапамаглі. Так ці інакш, але пры паездках да Пуціну Лукашэнку трэба быць асцярожным. Гэта якраз і пацвердзіла яго паездка ў Маскву на дзень перамогі год таму. Сёлета, можа, устрымаецца? А вось і ў храме не мог не устрымацца, каб не згадаць фашыстаў. В эти годы фашистской агрессии в Беларуси не существовало. Ее стерли с лица земли. Притом от западных до восточных здесь границ. Все было уничтожено. Але, здаецца, ён вынішчае ўсё беларускае куды горш, чым тое рабілі тыя фашысты. Ды і цягнулася нямецкая акупацыя 3 гады. Ягонае ж кіраванне цягнецца ўжо 3 дзесяцігоддзі. Але ён паабяцаў беларусам мір. Вядома, вы толькі працуеце. Главное, мир. Это уже моя проблема. Відаць, тут яму захацелася быць падобным на іншага расейскага кіраўніка, цара Александра III, які вайшоў у гісторыю пад прозвішчам міратворац. Гэта быў хіба ці не адзіны цар у расейскай гісторыі, які не вёў ні адной знешняй вайны. Затое са сваім народам ён паступаў досыць жорстка. Асабліва праявіў сябе гэты цар на ніве русіфікатарскай палітыкі. Так што прыклад ёсць браць з каго. Лукашенко заўсёды перамагае ў хакейных матчах, якія арганізуе ягоны ж клуб. Але яму далёка яшчэ да той перамогі, якую атрымала футбольная каманда ў Мёрах. Там мясцовая каманда перамагла каманду з Расонаў з лікам 50-0. Відаць, словы мёрскай заўзятаркі так натхнілі мясцовых футбалістаў, што тыя забівалі галы летні кожную хвіліну. Мы рады приветствовать в нашем городе Мёры
вас, самых сильных, самых мужественных мужчин, играющих в замечательную игру в футбол. Пусть сегодня каждый из вас покажет свои способности, раскроется индивидуально. Пусть побеждает командный дух. Удачи, интересных игр. Пусть победит сильнейшая команда. Миоры, мы болеем за вас. Гэты матч саступіў толькі гульні чэмпіянату Мадагаскара ў 2002 годзе, якая завяршылася з неверагодным лікам 149-0 і ўвайшла ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Таму мёры пакуль на другім месцы, але другое месца ў свеце – гэта таксама вынік. Неяк гадоў з 5 таму адзін мёрскі маладзён напісаў, што беларуская мова сваё аджыла, а вось рускі язык выведзе мёры на міжнародны ўзровень. Не ведаю, куды там выведзе той язык, а вось футбол ужо вывеў мёры на міжнародны ўзровень. А яшчэ ў жыхароў мёраў можна павучыцца фарбаваць платы. Вось як фарбавалі плот работнікі мясцовага хлебазаводу. Фарба чорная, а халаты белыя. Зламыснікі сталі за гэта насміхацца. А дарэмна. Гэта такі лайфхак. Начальство адразу пабачыць, хто фарбаваў акуратна, а хто марнаваў фарбу, пырскаючы сабе на вопратку. Таму, калі наступны раз яны выйдуць бяліць дрэвы, трэба, каб абавязкова былі ў чорных халатах. Нядаўна мы распавядалі, як у Богачанах Краснаярскага краю мясцовыя чыноўнікі забаранілі ўпрыгожваць двары старымі аўтамабільнымі шынамі. Пра іх досвед даведаліся віцебскія чыноўнікі. Можа, нашы выпускі глядзяць? Бо збіраюцца забараніць гэта і ў Віцебску. Больш за тое, яны заявілі, што ўжо да канца таго году збіраюцца знесці ўсе клумбы з шынамі і прыбраць пальмы з пластыкавых бутэлек. Можа, таксама, як і Майдан у Віцебску рыхтуюць, дык і будуць збіраць старыя шыны. А вось па Беларусі імкліва распаўсюджваецца досвед культработнікаў з Парафіянава, што ў Докшыцкім раёне. Пару гадоў таму правялі там свята, назад у ССР. Ва ўсіх віцебскіх ідэолагаў ад гэтага было радасці поўныя штаны. На першамай такое свята зладзілі ў Вілейцы, а вось адзін гомельскі санаторый пайшоў яшчэ далей. Яны ладзяць туры ў савецкае мінулае па выходных. Вядома ж, не дарма. Каштуе это 200 рублёў. І жадаючых будзе. Шмат хто са старэйшага пакалення быў бы не супраць вярнуцца ў гады сваёй маладосці. Толькі вось згадваецца ўсё лепшае, а трэба ж, каб было ўсё натуральнае, з дэфіцытам, з чэргамі і сваркамі ў іх, з дрэнным абслугоўваннем і ўсімі савецкімі радасцямі, пра якія чамусьці забываюцца. Праўда, у Лукашэнкі вяртаць народ у мінулае лепш атрымоўваецца, а калі хто хоча паразмаўляць з самім Сталіным, то яшчэ не позна купіць квіток і адправіцца на Алтай. Чаму? Хутка раскажам. Вядома, як 100 гадоў таму, ў 20-е гады 20-го стагоддзя, аматары спірытычных сеансаў выклікалі дух імператара Мікалая II, каб задаць таму пытанне, колькі часу пратрымаюцца ва ўладзе бальшавікі. Невядома, што ім казаў дух Мікалая, але бальшавікі пратрымаліся ва ўладзе столькі, колькі пражыў сам Мікалай, і ў дадатак яшчэ паўстолькі. Мала таго, пасля невялікай перадышкі яны зноў павялі рэй. І што цікава, камуністы змагаліся з рознымі спірытычнымі сеансамі, як з перажыткам мінула. А зараз іх нашчадкі іх адрадзілі і выклікаюць да сябе дух Сталіна. Такі сеанс пройдзе падчас ночы музею ў алтайскай сталіцы Барнауле. Рэканструкцыю спірытычнага сеанса правядуць у Сталін-цэнтры горада. Аказваецца, ёсць там такі цэнтр. А старшыня савету гэтага цэнтру Сяргей Матасаў з'яўляецца ініцыятарам правядзення гэтага сеансу. Ён хоча правесці яго ў стылі 30-х сталінскіх гадоў, у стылі той эпохі. Хочацца яму адказаць у стылі той эпохі словамі булгакаўскага героя. Узяць бы гэтага Матасава за такія сеансы, и года на 3 в лагеря. і гэта будзе самае правільнае рашэнне. Ему там самое место. Там ён дакладна пранікся б духам той эпохі. Але ж пакуль Матасаў запрашае паўдзельнічаць усіх ахвочых у сеансе спірытызму, за які б таварыш Сталін і адправіў бы яго на Калыму. Запісацца на сеанс трэба загадзя. Вельмі шмат ахвочых. Нават світа Воланда будзе, заявіў кіраўнік савету Сталін-цэнтру. Але хай дурні плоцяць грошы за эту пастаноўку, бо і Пуцін, і Лукашенка даўно выклікалі дух Іосіфа Вісарыёнавіча, прычым адразу на ўсю краіну. І вельмі б не хацелася, каб у 21 стагоддзі зноў паўтарыліся 30-е гады стагоддзя 20-го.
Яшчэ за савецкім часам расійскі горад Іванова стаў вядомы як горад нявест. Звязана это з развіццём у горадзе тэкстыльнай прамысловасці, дзе працуюць у асноўным жанчыны. Праўда, так было не заўсёды. Эта розніца востра праявілася пасля Другой сусветнай вайны, у выніку якой вельмі шмат маладых мужчын з Іванова не вярнулася з вайны. Вось таму і кажуць, што іванаўскія нявесты – агонь. І бывае могуць наклікаць агонь у самым наўпроставым сэнсе. У якасці доказу здарэнне, што адбылося о 8 гадзіне вечара 2 траўня па вуліцы Фрунзе. У пажарную службу паступіў сігнал. На вуліцы гараць 3 гаспадарчыя пабудовы. Пажарнікі прыбылі амаль імгненна, за 10 хвілін. Яшчэ 18 ім спатрэбілася, каб справіцца з агнём. У выніку пажару пашкоджана 50 квадратных метраў пабудоў. З людзей ніхто не пацярпеў. Дык з чаго ж разгарэўся сыр-бор? Дакладней, агонь па вуліцы, што носіць імя савецкага рэвалюцыянера. Як выявілася, ва ўсім вінаватая дзяўчына, якая вырашыла пасмажыць на мангале шашлыкоў. Прыгатаваўшы мяса, яна выкінула вуглі, схавала мангал і пайшла сабе адпачываць і насалоджвацца жыццём. Агонь успыхнуў літаральна праз паўгадзіны пасля яе сыходу. Ён адразу перакінуўся на 2 суседнія пабудовы. Цяпер дзяўчыну чакае адміністрацыйная справа. Можа, там нарэшце знойдзе сабе кавалера? На этом мы з вами развітваемся. Будьце асцярожныя з агнём, хай лепш гарыць у вашых сэрцах. Дзякуем усім за прагляды, лайкі і каментары. Усяго вам найлепшага. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии, дзяліцеся этим відэа з сябрамі. Калі ж не, просто глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украине!